Лукашенко спрабуе прорваться на захад. Выбух у Барысаве. Шаркаўшчынскі раён трымае лідарства. Беларусь вяртаецца ў сярэднявечча. Лукашэнку прызналі экстрэмістам. Вітаем, сябры, у нас апошні выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі ўжо зараз. 27 лютага Лукашенко зрабіў чарговую спробу прабіцца на захад. Ён даў інтэрв'ю амерыканскаму блогеру Марыя Наўфалу, якого вельмі прыцягваюць розныя фейкі. Разам яны зрабілі спробу прабіць заходнюю блакаду. Падміргнулі Трампу, памарылі пра светлую будучыню з гарантамі ад ЗША, магутнай дзяржавы, якую яшчэ нядаўна Лукашенко называў ворагам нумар 1. Государство в виде Соединенных Штатов Америки у тебя за окном будет разрабатывать полезные ископаемые, создавать свои предприятия и так далее и тому подобное. Наверное, не очень приятно. Это мог бы делать ты, но делают другие. Но это Россия переживет. Россия огромная, и у нее этого добра хватает. Але рэальнасць не такая вясёлая. Трамп можа змяніць свае пазіцыі ў любы момант. Нядаўняя адмена нафтавай здзелкі з Мадура таму доказ. Расія імітуе перамовы па ўкраіне, таму амерыканскі вектар Лукашэнкі выглядае яшчэ больш няпэўным. Лукашенко прывык перабувацца на хаду, але цяпер сутыкнуўся з тым, што іншыя таксама не адстаюць у хуткасці. Наперадзе Лукашэнку чакае сустрэча з Пуціным, які ўважліва назірае за спробамі Лукашэнкі прырвацца праз заходнюю блакаду. Гутарка будзе няпростай, а галоўнае, зноў прэцца ў грошы, якіх усё менш. Беларусь усё больш становіцца залежнай ад Расіі. Дэпутаты Лукашэнкаўскай кішэннай палаты далі Расіі зялёнае святло на размяшчэнне ў краіне вайсковых базаў. 26 лютага палата прадстаўнікоў ратыфікавала дамову, якая дазваляе Расіі размяшчаць войскі і вайсковыя аб'екты на тэрыторыі Беларусі. Самую дамову Лукашенко з Пуціным падпісалі ў снежні мінулага года. Што гэта значыць? Расійскія войскі могуць увайсці ў Беларусь для абароны у выпадку агрэсіі з боку іншых краін. Магчымасць выкарыстання ядравай зброі Расіі для абароны Беларусі. Расійскія войскі могуць быць уведзеныя для падтрымкі так званага канстытуцыйнага ладу. Это значыць супраць масавых пратэстаў у адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Фактычна это азначае яшчэ большую залежнасць Беларусі ад Крамля. Палітолог Валер Карбалевіч лічыць, што дамова мае не толькі вайсковы, але і палітычны сэнс. Яна дае Крамлю магчымасць пагражаць захаду праз тэрыторыю Беларусі. А ў гэты час у самым цэнтры краіны у Барысаве 25 лютага прагрымеў выбух, у выніку якога была цалкам знішчаная казарма. Што здарылася? Казарма стала ахвярай не нейкіх там варожых вайсковых дзеянняў. Яе знішчылі ў рамках года добраўпарадкавання. У выніку трохметровы будынак казармы памерам 70 на 30 метраў за лічаныя секунды як карова языком злізала. На падрыхтоўку выбуху пайшло каля 2 тыдняў. Гэта падрыхтоўка і бурэнне шпуроў, 3 дні закладалі выбухоўку, для абароны суседніх будынкаў былі пастаўленыя саламяныя цюкі і ахоўныя шчыты на вокны. Аб'ект нескладаны, заявіў кіраўнік выбухатэхнічнай службы МНС Дмітрый Шагаў. Цікава, колькі часу спатрэбіцца на дэмантаж лукашэнкаўскай сістэмы. А некалі ж да гэта дойдзе. Камусьці 3000 рублёў, а камусьці 1,5 няма. Сярэднія заробкі беларусаў па краіне адрозніваюцца летні ў 2 разы. Больш за ўсё зарабляюць у мінскім раёне, усё сталіца. У Салігорску, тут здабываюць калій, у Астраўцы, дзе знаходзіцца атамная станцыя, у Жодзіне, дзе робяць белазы, і Рэчыцы, дзе здабываюць нафту. А менш за ўсё ў Шаркаўшчынскім, Мёрскім, Расонскім ды ўшацкіх раёнах Віцебскай вобласці, ды ў Краснапольскім і Мсціслаўскім на Магілёўшчыне. Дарэчы, Шаркаўшчына ўжо 10 гадоўак упэўнена трымае першае месца ў гэтым антырэйтынгу. Яна калі часова саступала якому з раёнаў, то адразу ж вяртала сабе першае месца. Відаць, пазбавіцца на яго здолее толькі з ліквідацыяй самога раёна. Або рэжыму ў сталіцы. У сталіцы краіны, не ў вёсцы ў раёне. Ноу-хау Берасці. Там сельская гаспадарка паднялася на такі ўзровень, што аж дух захоплівае. І не проста дух, а святы дух. Пакуль іншыя краіны ўкараняюць розныя інавацыйныя тэхналогіі і перадавыя метады ў вырошчванні цяплічных культур, на цяплічным камбінаце Бярэшце пайшлі значна далей.
Там на прадпрыемства запрасілі папа. Пратэірэй Ігор Еўтуховіч правёў чын абхаджэння насенных палёў. Ён памаліўся, блаславіў кіраўніцтва камбінату і саміх работнікаў, а таксама акрапіў святой вадой не толькі іх, але і пасевы з будучым ураджаем агуркоў ды памідораў. Папырскай вадой ураджай будзе трубой. Яшчэ не настане святы пахом, як там агуркі будуць насіць мяхом. А ў гародні іншы поп асвяціў не агуркі, а дручкі. Там праваслаўны бацюшка прыняў удзел у адкрыцці чарговага патрыятычнага клуба. Адкрыццё адбылося на базе карнікаў з абласнога АМОНу. Школьнікі на радасць бацькам і ідэолагам паказалі, як яны навучыліся хадзіць строем. Адзначым, што клуб «Волат» складаецца з 3 дзясяткаў вучняў сярэдняй школы нумар 42. Большасць з іх – гэта дзеці саміх амонаўцаў і іншых міліцыянтаў. Таму можна смела канстатаваць, што Беларусь вярнулася не тое, што ў савецкія часы, а зрабіла крок куды далей, у самае сярэднявечча, у эпоху абсалютызму. Такая сітуацыя атрымліваецца, калі паглядзець на сённяшнюю Беларусь праз прызму саслоўяў. Ёсць саслоўя служывых людзей, якіх можна назваць шляхтай ці дваранамі, а лепш хіба красаўцамі, якіх назваў сам Лукашенка. Вы красавцы! Гэта чыноўнікі і, вядома ж, міліцыянты. Яны жывуць у сваім свеце з падвышанымі пенсіямі, службовым жыллём і правам рабіць усё, што захочуць. Як у часы феадалізму яны лічаць сябе гаспадарамі жыцця і краіны і наракаюць на народ, які не хоча належным чынам шанаваць іх за захаванне стабільнасці і парадку. Ёсць ужо і саслоўе духавенства, да якога можна аднесці папоў і ідэолагаў рэжыму. А трэцяе саслоўе – это просты люд, абавязак якого працаваць, плаціць падаткі, штрафы ды іншыя паборы. А калі хто будзе абурацца, то красаўцы з блаславення папоў з імі разбяруцца. Засталося толькі на канстытуцыйным узроўні заканадаўча замацаваць спадчынную манархію Лукашэнак. І падобна за гэтым справа не стане. Усё ж спадзяёмся, што да гэтага не дойдзе. Тым часам пагроза ад сілавікоў узнікла і самому Лукашэнку. 26 лютага суд па заяве губопаўцаў прызнаў экстрэмісцкімі матэрыяламі ўсе акаунты ўкраінскага журналіста Дмітрыя Гардона. Атрымоўваецца, па рашэнню суда экстрэмістам становіцца Александр Лукашенко, бо на яго афіцыйным сайце змешчана інтэрв'ю з Дмітрыем Гардоном, якое той узяў у Лукашэнкі перад так званымі выбарамі 2020 года. Что вы думаете о Светлане Тихановской? Вчера еще никому неизвестная женщина собирает многотысячные митинги по всей Беларуси. Вы знаете, я о ней, клянусь вам, практически ничего не думаю, кроме одного. Мне ее просто жаль. Она не вскочила, ее просто впихнули в эту ячейку. Вы знаете, кто? Ну, конечно, знаю. Почему же я не знаю? Кто? Штабы. Вот эти люди, которые сидят в штабах Бабарика, Цепкала и у нее самой. Фрагменты этой интервью опубликованы на телеграм-канале «Пул-1». Значит, сама згадка про это інтерв'ю тягне як мінімум на 15 суток. Цікава, ці будзе Лукашенко прызнаны экстрэмістам за сваё ж інтерв'ю. Атрымоўваецца, сістэма сама загнала сябе ў юрыдычную пастку. Як змея, што есть сама сябе. Хаця, там же не да законаў. І хаця свае законы яны абыходзіць навучыліся, але, на шчасце, прыродныя законы ім не пад сілу. Тут аж генеральнаму прокурору шведу стала зайздросна, і ён таксама ўключыўся ў барацьбу з карупцыяй. Як у таварыша Сталіна было ў 30-е. Па меры пабудовы сацыялізму класавая барацьба ўзрастала. Ды і Лукашенко ў свой час прыйшоў да ўлады, дзякуючы барацьбе з карупцыяй. Зараз прокуроры пераключаюць увагу не толькі на тых, хто крадзе, але і на тых, хто нібыта не крадзе. Андрэй Швед катэгарычна адмовіўся верыць, што ў краіне ёсць раёны без хабарнікаў і злодзеяў. Быць такого не можа. Не веру, што ёсць месцы, дзе не бяруць хабар, заявіў ён перад дэпутатамі. Значыць, тыя раёны, у якіх доўга не знаходзілі парушэнняў, трапяць пад асаблівы кантроль. Калі раптам карупцыі няма, яе трэба будзе знайсці. Швед таксама расказаў, што прокуроры ўжо ўключыліся ў пасяўную. Што праўда, сеяць справядлівасць яны не збіраюцца. На этом у нас усё. Дзякуй, што былі гэты час з намі. Мы спыняем выхад навін у такім фармаце, але не развітваемся з вами.
Заставайцеся з намі і надалей. Сустрэнемся на наступным тыдні. Дзякуй за лайкі і каментары. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Жыве Беларусь! Слава Украіне!